Біблія, книга Буття, розділ 18. І з'явився йому Господь каля дуброви Мамре, калі ён сядзеў каля ўваходу ў намёт свой, у час дзённае спёкі. Ён узвёў вочы свае і зірнуў, і вось 3 мужы стаяць насупраць яго. Угледзеўшы, ён пабег насустрач ім ад уваходу ў намёт і пакланіўся да зямлі. І сказаў: «Валадару, калі я здабыў добрае упадабанне прад вачамі тваімі, не прайдзі міма раба твайго. І прынясуць крыху вады, і абмыюць ногі вашыя, і адпачнеце пад гэтым дрэвам. А я прынесу хлеба, і вы падмацуеце сэрцы вашыя. Пасля ідзеце, як бо вы ідзяце міма раба вашага». Яны сказалі: «Зрабі так, як кажаш». І паспяшаўся Абрагам у намёт да Сары і сказаў: «Хутчэй замясі 3 саты найлепшай мукі і зрабі праснакі». І пабег Абрагам да статку, і ўзяў цялятка ласкавае і добрае, і даў хлопчыку, і той паспяшаўся прыгатаваць яго. І ўзяў масла і малака і цялятка прыгатаванае і паставіў перад імі, а сам стаяў каля іх пад дрэвам, і яны елі. І сказалі яму: «Дзе Сара, жонка твая?» Ён адказаў: «Тут, у намёце». І сказаў адзін з іх: «Я зноў буду ў цябе ў гэты самы час, і будзе сын у Сары, жонкі тваёй». А Сара слухала каля ўваходу ў намёт за ім. Абрагам і Сара былі старыя ў веку сталым, і звычайнае ў жанчын у Сары спынілася. Сара унутрана засмяялася, сказаўшы: «Ці мне, калі я пастарэла, мець гэтую уцеху? І гаспадар мой стары». І сказаў Господь Абрагаму: «Чаго гэта засмяялася Сара, сказаўшы: няўжо я сапраўды магу нарадзіць, калі я пастарэла? Ці ёсць што цяжкое Господу? У назначаны час буду я ў цябе на 2 год, і будзе ў Сары сын». А Сара не прызналася, а сказала: «Я не смяялася, бо яна спалохалася». Але ён сказаў: «Не, ты смяялася». І ўсталі тыя мужы і адтуль выправіліся да Садомы. А Абрагам пайшоў з імі правесці іх. І сказаў Господь: «Ці утою я ад Абрагама, што хачу рабіць? Ад Абрагама, праўда, пойдзе народ вялікі і моцны, і дабраславяцца ў ім усе народы зямлі. Бо я выбраў яго на тое, каб ён наказаў сынам сваім і дому свайму пасля сябе хадзіць шляхам Гасподнім, чынячы праўду і суд, і спраўдзіць Гасподзь над Абрагамам, што сказаў пра яго». І сказаў Гасподзь: «Лямант садомскі і гаморскі вялікі ён, і грэх іхні, цяжкі ён вельмі. Сыду і пагляджу, ці праўда яны паводзяцца так, які лямант на іх, што ўзыходзіць да мяне, ці не, даведаюся». І павярнуліся мужы адтуль і пайшлі ў Садому, а Абрагам яшчэ стаяў прад абліччам Господа. І падышоў Абрагам і сказаў: «Няўжо ты загубіш праведнага з бязбожным? Магчыма, ёсць у гэтым горадзе 50 праведнікаў. Няўжо ты загубіш і не пашкадуеш месца гэтага дзеля 50 праведнікаў? Не можа быць, каб ты зрабіў так, каб ты загубіў праведнага з бязбожным. Каб тое самае было з праведнікам, што і з бязбожнікам, не можа быць ад цябе. Ці ж суддзя ўсёй зямлі учыніць неправасудна?» Господь сказаў: «Калі я знайду ў горадзе Садоме 50 праведнікаў, дык я дзеля іх пашкадую ўсё месца гэта». Абрагам сказаў у адказ: «Ось я адважыўся казаць валадару, я пыл і попел. Можа быць, да 50 праведнікаў не хопіць 5. Няўжо за недахоп 5 ты вынішчыш увесь горад?» Ён сказаў: «Не вынішчу, калі знайду там 45. Абрагам гаварыў далей з ім і сказаў: «Можа быць, знойдзецца там 40. Ён сказаў: «Не зраблю таго і дзеля 40. І сказаў Абрагам: «Хай не угневаецца валадар, што я буду гаварыць. Можа быць, знойдзецца там 30. Ён сказаў: «Не зраблю, калі знойдзецца там 30. Абрагам сказаў: «Вось я адважыўся казаць валадару, можа быць, знойдзецца там 20. Ён сказаў: «Не вынішчу дзеля 20. Абрагам сказаў: «Хай не угневаецца валадар, што я скажу яшчэ адзін раз. Можа быць,
знойдзецца там 10. Ён сказаў: не вынішчу дзеля 10. І пайшоў Гасподзь, перастаўшы гаварыць з Абрагамам. А Абрагам вярнуўся ў месца сваё.